лічу, калі сапраўды на Смаленшчыне, там, на Браншчыне, на Пскоўшчыне людзі, яны жывуць у пэўных умовах, маюць пэўную гісторыю. Наконт мовы зараз складана сказаць, бо мы ў такім глобальным свеце жывём. І ўжо не так адрозніваецца там гаворкі той жа Браншчыны, Смаленшчыны, вельмі моцных адрозненняў няма. І калі людзі лічаць, што трэба культываваць і развіваць там сваю мову гаворку, чаму не? Вось, можа быць, і новае ўтварэнне незалежнае, а можа